Жыхар Гродна вырошваў кватэры забароненыя расліны. Аб гэтым паведамілі ВАУЗ Гродзенскага аблвыканкама. Па факце праводзіцца праверка. 55-гадовы жыхар Гродна трапіў у поле зроку аператыўнікаў Ленінскага РАУС. Пры правядзенні вышуковых мерапрыемстваў мужчына быў затрыманы ў цэнтры Гродна. Падчас размовы ён расказаў, што ў сваёй кватэры вырошчвае некалькі раслін, якія ўтрымліваюць наркатычныя рэчывы. Пры наведванні указанага адраса дадзены факт пацвердзіўся.